дарагая моладзь. Сёння, як заўжды, слоўка менавіта для вас на дабраноч. Ці ёсць у цябе мара? Ці жадаеш чаго-небудзь? Ці марыш аб вялікім? Ці прагнеш знайсці Бога? Альбо толькі я. Бо дзе няма жаданняў, няма мар, няма сапраўднага жыцця. Бо, як кажуць, якія жаданні, такое жыццё. Калі мары вялікія, жаданні вялікія, то і жыццё мае шанс быць вялікім. Калі мары маленькія, то і жыццё можа стаць такім жа маленькім. Калі ўсё, чаго мы жадаем, банальнае, то і жыццё будзе банальным. Можаце сказаць, што у многіх усё скончваецца толькі на марах. Так, і гэта праўда. Але вельмі часта з мар усё і пачынаецца. І сёння будзем вучыцца марыць разам. Як гэта зрабіць, зараз падзялюся адным сакрэтам. Адказ вельмі просты. Гэта як з'есці слана. Як з'есці слана, спросіце вы? Вельмі проста, па кавалках. Каб нечага дабіцца, каб ісці за нейкай марай, трэба тое, што мы робім, раздзяліць на кавалкі, на маленечкія этапы. І толькі выконваючы іх, робячы канкрэтныя крокі наперад, зможам дайсці да сваіх мар, да сваіх мэтаў. Напрыклад, калі я добра хачу здаць ЦТ, то павінен пачаць з таго, што буду вучыць даты ці формулы, ці рабіць усё тое, што мне кажа рэпетытар. Альбо калі я хачу навучыцца гуляць на гітары, то буду ўдзяляць гэтаму інструменту хаця б 15 хвілін у дзень. Альбо калі я хачу пражыць гэтыя тыдні без араторыя і ведаю, што гэта будзе для мяне складана, буду шукаць спосабы, каб сустрэцца з сябрамі, напрыклад, прыходзячы на ружанец. Альбо я вельмі жадаю і хачу ў сваім жыцці знайсці Бога, то таксама пачну з маленькіх, але канкрэтных крокаў. І няхай гэтым маленькім канкрэтным крокам стане гэтая «Трывітай, Марыя», якія заўжды молімся з вамі вечарам. І так, будзем разам вучыцца есці слана і ісці маленькімі, але канкрэтнымі крокамі да вялікіх мэтаў, шукаючы Бога ў штодзённасці. А зараз памолімся «Трывітай, Марыя» у тых трох інтэнцыях, якія нам заставіў ксёндз Боска. Першая, каб пазбегнуць цяжкага граху. Другая, каб захаваць чыстымі нашыя сэрцы. І трэцяя, каб мець толькі добрых сяброў. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Амінь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амінь. А зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі і з духам тваім. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амин. Ідзіце ў супакою Христа. Дякуємо Пану Богу. Добраноч.